Ганне Пракоф'еўне Воранавай 92 гады, але ў душы ёй толькі 17. У гэтым узросце яна сустрэла вайну. На той момант за плячыма было сем класаў і мара скончыць дзесяцігодку, а потым стаць настаўніцай. Усё перакрэсліла вайна. Попала я в батальон автотранспортный, который обслуживал аэродромы. И вот дошла с города Белгорода до Сталинграда, отступали, а потом после Сталинграда до самого Берлина ни одного метра нигде нашей территории не сдали. Войну закончила в Берлине. Вера Латыпава – малалетні вязень фашызму. У 2 гады яна разам з маці і яшчэ трыма сёстрамі і братам апынулася на германскім востраве. Там яны вымушаны былі прыбіраць, рыхтаваць траву. І гэта ў 2-4 гады жылі ў хляве. Мы не в концлагерь попали, а на работу к байерам, так как называют. Была мама и нас четверо маленьких детей. Вроде кажется, ну что, поехали работать. Но в то время, когда голод, когда пули свищут, когда четверо детей у мамы, рассказывать без слез очень тяжело. У тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва ветэранаў чакала душэўная праграма з чаяваннем і падарункамі ад школьнікаў. Мы помним, не забываем, чтим память всех тех, кто участвовал в войне. К сожалению, тот, кто не вернулся. Напярэдадні Дня перамогі віншаванні і словы ўдзячнасці ветэранам прагучалі і ад Брэсцкай абласной арганізацыі прафсаюзаў. Профсоюзные организации, которые работают, естественно, с работающими, с трудящимися, с членами профсоюза. Но мы ж не можем забыть и не можем уйти в сторону от тех, кто проработал и вышли на пенсию. Поэтому с ветеранскими организациями у нас, ну, четкое налаженное взаимодействие. Дзмітрый Манькоўскі 37 гадоў працаваў галоўным бухгалтарам абласнога аб'яднання прафсаюзаў, але гэта ўжо ў мірны час. Яшчэ зусім юным ва ўзросце 19 гадоў Дзмітрый Данілавіч трапіў на трэці беларускі фронт. Проводят, построили, кто артиллерист. Если б был, знал это дело, так бы пошел в артиллерию. Откуда знал? Молодой. Кто постарше был, я уходи. Кто минометчик, уходи. Ага. Пулеметчики кто? Все молчат. Ага. Нет, я сам буду выбирать. Командир приходит. Ага. Вот ты выходи, ты выходи. Все. Вот это будет пулеметчик. А все остальное пехота. Сёння ўсім ветэранам слову вялікай падзякі, бо менавіта ім шчыра дзякуем за мірнае сёння і заўтра. Анастасія Цыкун, Анастасія Кудзіч, Тыгран Акапян, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».